глядзелі канцэртную праграму «Зімачка» у выкананні беларускага дзяржаўнага заслужанага харэаграфічнага ансамбля «Харошкі». А зараз тэлеканал «Беларусь-3» запрашае да экранаў маленькіх гледачоў сустрэцца з героямі перадачы «Калыханка» і пабачыць любімыя мультыплікацыйныя фільмы. Добрый вечер. Віншую всіх глядачоў «Калыханкі» з Новым годам. Ого! Мы уже атрымалі падарункі ад дзядулі Мароза. А тут зноў сюрпрызы. Ой, цуды толькі.